Проста пра навуку. Вітаю слухачоў канала «Культура». Ля мікрафона Алексей Гулевіч. Сёння ў праграме мы звернемся да нацыянальнага здабытку Беларусі – калекцыі фальклорных запісаў. Нагадаю, сёлета ў сярэдзіне лютага ў Цэнтральнай навуковай бібліятэцы імя Якоба Коласа НАН Беларусі супрацоўнікамі Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры былі прадстаўлены два новыя выданні серыі «Фальклорныя скарбы Беларусі». Альбомы «Ой, пушчу стралу по ўсяму сялу» і «Абярнуся я шчырай дзядзюляй» прысвечаны баладам і каляндарна-абрадавым песням беларускага народа. Гэта працяг навукова-папулярнай серыі «Фальклорныя скарбы Беларусі», тры першыя кнігі якой выдавецтва «Беларуская навука» выпусціла летась. Увогуле, гэта невялікая крыха матэрыялаў, увасобленых запісаў фальклорных экспедыцый айчынных вучоных і даследчыкаў. Усяго ў калекцыі фальклорных запісаў беларускіх вучоных, якая з'яўляецца нацыянальным здабыткам, налічваецца 400 000 адзінак. Пры гэтым яна пастаянна папаўняецца сучаснымі аблічбаванымі матэрыяламі. Акрамя таго, вядзецца праца па аблічбоўцы архіўных фондаў. Створана электронная старонка архіва, што адкрывае новыя перспектывы вывучэння і ўкаранення беларускай фальклорнай спадчыны ў навуковую і культурную прастору краіны. Для выканання даследчых задач і папаўнення калекцыі фальклорных запісаў рэгулярна ажыццяўляюцца фальклорна-этнаграфічныя экспедыцыі, з'яўляюцца навуковыя працы, ствараюцца артыкулы, кнігі, манаграфіі. Работа не спыняецца. Традыцыйны фальклор служыць асновай для прафесійнага мастацтва і натхняе сучасную культуру. Запісы экспедыцый уключаюць не толькі песні, у тым ліку абрадавыя, але і прымаўкі, прыказкі, казкі і ўспаміны, бытавыя падрабязнасці, якія адлюстроўваюць лад жыцця. Фактычна, гэта няпісаная гісторыя народа, бясцэнная крыніца сапраўднай народнай спадчыны, якая фіксуе жывую гісторыю, культуру, дыялекты, музычныя традыцыі і звычаі. Экспедыцыі збіраюць матэрыялы, якія перадаюцца вусна, але могуць знікнуць без фіксацыі, забяспечваючы сувязь паміж пакаленнямі. Для захавання такой культурнай спадчыны сёння вельмі важная работа, якую праводзяць у Цэнтры даследаванняў беларускай мовы, культуры і літаратуры НАН Беларусі, аблічбоўка архіўных фондаў фальклорных экспедыцый. Якія адкрыцці чакаюць даследчыкаў падчас падарожжаў і з якімі цяжкасцямі сутыкаюцца падчас апрацоўкі запісаў беларускія вучоныя, даведаемся ў размове з загадчыкам сектара захавання фальклорнай спадчыны, аддзела фалькларыстыкі і культуры славянскіх народаў, Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору імя Кандрата Крапівы, Цэнтра даследаванняў беларускай мовы, культуры і літаратуры НАН Беларусі, кандыдатам гістарычных навук Юрыем Внуковічам. Пачнем з гісторыі гэтых фальклорных экспедыцый, як гэта было і якія рэгіёны, якія мястэчкі Беларусі былі наведаны. Гісторыя нашага архіва увогуле яна пачынаецца з часоў стварэння Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору, які быў заснаваны ў 1957 годзе. Фактычна тады пры гэтым інстытуце быў створаны архіў Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору, які скарочана часта называюць архіў ІМЭФ. Частка гэтага архіва з'яўляецца найбуйнейшая такая частка, это архіў нашага аддзела, архіў аддзела фалькларыстыкі і культуры славянскіх народаў, які ў 2004 годзе атрымаў статус нацыянальнага навуковага здабытку Рэспублікі Беларусь. Фігуруе ён як калекцыя фальклорных запісаў. І гісторыя архіва нават пачынаецца менавіта з 1957 года, хаця запісы фальклору ёсць і ранейшых часоў, якія трапілі ў наш архіў. Але менавіта у 50-е, 60-е, 70-е гады праводзіліся актыўна фальклорна-этнаграфічныя экспедыцыі па ўсёй тэрыторыі Беларусі і быў назапашаны велізарны аб'ём фальклорных матэрыялаў, якія захоўваюцца у нашым архіве. Гэта найперш рукапісы беларускага фальклора, гэта таксама вельмі важная частка нашага архіва, гэта гуказапісы. Гуказапісы, якія мы пачалі запісваць, рабіць гукавыя запісы папярэднікі нашыя, супрацоўнікі інстытута з 1960-х гадоў. Але ў нас ёсць таксама гуказапісы і ранейшых часоў, яны прадстаўлены ў выглядзе так званых васковых валікаў,
яны пакуль што не лічбаваныя, але невялікая калекцыя вось гэтых валікаў у нас таксама захоўваецца, і магчыма там вось запісы і ранейшых часоў 30-х, 40-х гадоў. Нам трэба гэта яшчэ будзе высветліць. Такім чынам гэта яшчэ не ўсё даследавана, сапраўды, так, з запісамі? Фактычна тое, што ёсць у нашым архіве, таксама можна сказаць, што яшчэ пакуль што не ўсё там даследавана, скажем, большая частка, конечно, абсолютно большая частка мы ведаем, мы ствараем реестр наших запісаў, як бы мы ведаем, што у нас захоўваецца, і фактычна апісваем гэта ўжо некалькі, можна сказаць, дзесяцігоддзяў. Гэта адзін кірунак такі працы. Значыць, это тое, што мы спрабуем, па-першае, зберагчы тое, што мы ўжо назапасілі, але другі важны кірунак вось і супрацоўнікаў нашага аддзела гэта працягваць збіраць фальклорныя матэрыялы і ў наш час. Значыць, папаўняць наш архіў, папаўняць нашу калекцыю фальклорных запісаў новымі ўжо матэрыяламі. І ў гэтым выпадку мы ўжо... Напрыклад, ці ёсць такія запісы? Нейкі прыклад? Вельмі шмат. Мы год прыблізна, супрацоўнікі нашага аддзела выязджаюць у прыблізна, гэта 20 экспедыцый у нас штогадова адбываецца. Матэрыялы, якія мы збіраем у гэтых экспедыцыях, яны ў наш час запісваюцца ўжо ад пачатку ў электронным выглядзе, таму што мы карыстаемся як і вы лічбавымі дыктафонамі, лічбавымі фота, відэакамерамі. І фактычна мы цяпер ствараем ужо лічбавы архіў беларускага фальклору. І гэта унікальная частка нашага архіва, якая, напэўна, будзе менавіта вельмі цікавая, карысная і каштоўная для ўжо нашых нашчадкаў. Вось гэта такая наша мэта. Але і пра папярэднюю частку, якую я вось толькі расказаў, якая была назапашана ў 20 стагоддзі. У цэлым лічбоўка, калі мы пра лічбоўку хацелі пагаварыць, так? Дыгіталізацыя, ці мы такой тэрмін выкарыстоўваем. Напэўна, адны з першых гуманітараў, хто ўжываў гэты тэрмін, дыгіталізацыя, вось дыгітальная гуманітарыстыка, это былі супрацоўнікі нашага аддзела. Гадоў 10 назад мы таксама супрацоўнічалі з нашымі калегамі ў Эстоніі і пачалі актыўна алічбоўваць увогуле ўсю нашу калекцыю, але ў цэлым працэс алічбоўкі пачаўся ён яшчэ ў нас у пачатку 2000-х, нулявых гадоў. І першасная была задача тады гэта алічбаваць вось тыя матэрыялы, якія былі назапашаны ў 20 стагоддзі, якія захоўваліся на аналавых носьбітах. Гэта значыць на паперы мы сканавалі і да гэтага часу скануем і пераскановваем, калі там у нас якасць невысокая, павышаем гэтую якасць, рукапісы. І таксама машынапісы беларускага фальклора рэдкія. Вось. І, безумоўна, стужкі, магнітныя стужкі, это бабінныя, касетныя стужкі, якія у нас каля 3000 захоўваецца ў нашым архіве. Мы іх таксама алічбоўваем. Па-першае, каб зберагчы такім чынам запісы, якія захоўваюцца вось на гэтых стужках, а па-другое, каб адкрыць доступ для шырокай грамадскасці, для вучоных, для супрацоўнікаў у сферы культуры, адукацыі і так далей. Таму у нас галоўная задача, якая стаіць перад нашымі супрацоўнікамі, гэта стварыць электронны архіў беларускага фальклору, каб мы маглі, кожны з нас, калі трэба пашукаць, раён вызначыць там ці вёску, знайсці там запісы, вось якія вас цікавяць, і паслухаць у іх, як яны гучалі, там, напрыклад, гады запісу 60-е, 70-е, 80-е гады мінулага стагоддзя. Вось такая мэта ў нас. З аднаго боку гэта захаванне, з другога боку, напэўна, яшчэ адна задача, гэта перадача як мага лепш далучэння маладога пакалення. І гэта таксама, таму што маладое пакаленне, добра заўважылі, што маладое пакаленне яно арыентавана якраз такі на сучасныя формы перадачы вось інфармацыі. Гэта значыць праз інтэрнэт, так? У нас і соцсеткі вось мы актыўна вядзем у нашым аддзеле, яны прадстаўлены шырока, і стараемся, канешне, каб праз сучасныя формы ту інфармацыю, і моладзі. Вось, таму, стварыць сайт, канешне, гэта такая задача вельмі важная, і мы, в прынцыпе, таксама займаемся, каб моладзь магла праз мабільны тэлефон, не ведаю, на YouTube-канале нашага аддзела паслухаць тую ці іншую песню беларускую народную, аўтэнтычную, якая запісаная там 50, а можа быць і больш гадоў назад. І гэта працуе, гэта сапраўды моладзь вітае і ў захапленні то, што... Добра. І, калі ласка, падкажыце яшчэ адказ на такое пытанне. Хто дапамагае? Хто далучыўся? Мабыць, валанцёры. Як вы звяртаецеся, калі выбіраеце экспедыцыі, калі выбіраеце вандроўку ў нейкае мястэчка? Як акрэсліваецца гэта мястэчка? Хтосьці дапамагае? Тое, што тычыцца экспедыцыі, мы, канешне, традыцыйна супрацоўнікі нашага аддзела арыентуюцца на супрацоўнікаў сферы культуры у тым ці іншым раённым цэнтры. Яны вельмі актыўна нам, дзякуем за гэта, дапамагаюць і транспартам часам, і ведаюць яны тых сталых людзей,
людзей сталага веку, якія яшчэ жывуць на тэрыторыі раёна, там у нейкіх вёсках ужо такіх больш можа быць. І вот яны ў першую чаргу, конечно, нам дапамагаюць. Але, конечно, ёсць і энтузіасты, аматары фальклору і краязнаўцы, якія таксама у нас, мы іх ведаем, і яны нас ведаюць, мы сябруем, як бы яны нам дапамагаюць таксама збіраць фальклорны матэрыял. Вось, конечно, мы зацікаўлены, каб кола такіх людзей было як мага шырэйшае, і таму нават на сайце сваім мы таксама запрашаем, калі ёсць магчымасць дасылаць гэтыя матэрыялы нават у электронным выглядзе, і ў цэлым заклікаем усіх, хто цікавіцца вуснай народнай творчасцю беларусаў, фальклорам беларускім, не баяцца цяпер записваць ось на мабільны тэлефон, на дыктафон да уласных там бабуль, дзядуль, якія фактычна вось ёсць магчымасць стварыць уласны сямейны, можа быць, такі вось лічбавы архіў, да, вось вуснай гісторыі, фальклору, да, каб было што пакінуць нашчадкам і пасля расказаць, як вот жылі нашыя продкі, вось, хаця б у 20-м ці нават у пачатку 21-го стагоддзя. Добра, тады застаецца ўсяго толькі два пытанні. Першае пытанне: калі вось увогуле гэты маштабны масіў інфармацыі, сапраўдны скарб можна будзе цалкам у электронным выглядзе убачыць у інтэрнэце? Па-другое, напэўна, вы казалі пра тое, што дагэтуль працягваюцца экспедыцыі, працягваецца вывучэнне, працягваецца даследаванне. З якім мястэчкам ці фальклорнымі традыцыямі вашы супрацоўнікі пазнаёмяцца? Маю на ўвазе, ці паедуць куды? То, што тычыцца першага пытання, то мы супрацоўнічаем, вось у нас дапамагае праграміст Алесь Булойчык, такі вельмі актыўна ствараць нам сайт, але пакуль што тут, канешне, ёсць багата пытанняў у гэтым кірунку, таму што вось тое, што я расказваю, дыгітальная гуманітарыстыка, значыць, пытанні электроннага дакумента захавання нават, да, вось у нашай сферы, менавіта фалькларыстыцы, тут і ў цэлым у гуманітарных навуках, яно да канца яшчэ як бы так не вырашана, у тым плане, што гэта патрабуе падрыхтоўкі спецыялістаў, напэўна, новага ўзроўню, новых кваліфікацый, таму што як бы вось мы кажам пра электронны архіў, і тут павінны быць, напэўна, тыя, хто ведаюць справу электроннага архівавання, як это захоўваць, як рабіць рэзервныя копіі, там і гэтак далей. Гэта ўсё новае для нашай галіны. Канешне, хапае праблем і пытанняў, як это мы спрабуем як бы самастойна, да, недзе знайсці такіх людзей, і пакуль што гэта вось такім чынам робіцца. Вельмі шмат дапамагаюць нам энтузіасты, дзякуй Богу, што яны ёсць. Вось. А то, што тычыцца другого пытання, то мы штогадова ездзім у экспедыцыі адпаведна планавым тэмам, якія ёсць у нас у аддзеле. Фактычна у кожнага ёсць свая тэма навуковая спецыяльная, і у кожнага у нас запланаваны свой раён. В прынцыпе, у гэтым годзе там па абласцях, напэўна, мы ў кожную вобласць такі будзем выязджаць. Як бы збольшага мы усе этнаграфічныя рэгіёны, усе раёны Беларусі аб'ездзілі, але кожнага разу як бы вяртаемся, прыязджаем у новае месца, і нешта новае ўсё роўна знаходзім нават у 21 стагоддзі. Нават у 21 стагоддзі здавалася б, што як бы традыцыйная культура там недзе ў 19-20 стагоддзі павінна была застацца, але мы знаходзім новыя факты, новыя з'явы, новыя артэфакты, да, і гэта вельмі цікава і вельмі каштоўныя там матэрыялы, мне здаецца, вось якраз такі тое, што мы у новым фармаце іх фіксуем на відэа, лічбавыя дыктафоны, на лічбавыя фота, відэакамеры, да, гэта запісуем, і гэта вельмі цікава. Я думаю, гэта вось працягваем фактычна працу нашых папярэднікаў, таму што ад самого пачатку фальклорныя архівы яны займаліся фіксацыяй вось штодзённасці так народа, таксама ў цэлым такім шырокім разуменні. Пра маштабную і скрупулёзную работу па захаванні фальклорных запісаў расказаў загадчык сектара захавання фальклорнай спадчыны аддзела фальклорыстыкі і культуры славянскіх народаў Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору імя Кандрата Крапівы, Цэнтра даследаванняў беларускай мовы, культуры і літаратуры НАН-Беларусі, кандыдат гістарычных навук Юрый Внуковіч. А на завяршэнне сённяшняй размовы узгадаю меркаванне загадчыка аддзела фальклорыстыкі і культуры славянскіх народаў Інстытута мастацтвазнаўства, этнаграфіі і фальклору імя Кандрата Крапівы, Цэнтра даследаванняў беларускай культуры, мовы і літаратуры НАН-Беларусі, доктара філалагічных навук, прафесара Таццяны Валодзінай. На яе думку, хоць амаль не засталося тых бабуль, якія спявалі б народныя песні ў вёсках, тым не менш наш фальклор жыве. Сёння ён стаў адкрытай пляцоўкай для мастацкай творчай праявы ўсіх, каму дарагая духоўная спадчына народа, для навуковага пошуку, а для многіх і сродкам самазахавання. На гэтым праект «Проста пра навуку» развітваецца з вамі. До новай сустрэчы! Наш сайт радиокультура.бай. Канал «Культура».